Каб напісаць мне верш такі, каб можна ім было маліцца, каб рыфмаваліся радкі у ім з крывёй і бліскавіцай, каб верш прыйшоў, як жарсць, як лёс, як думка страшная аб смерці, каб нарадзіўся верш ад слёз, калі баліць за іншых сэрца. Разгайдаю я човен стары, дзе лілее, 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 прыкажу я спакусе: «Замры», і ад роспачы я пабялею. Бачыш, хваля за хваляй бяжыць, на каханне жыццё набягае, суцяшаць, хвалявацца і жыць, а жыве толькі той, хто кахае. Дзяўчынка спіць, а я з пяшчотай гляджу на роднае дзіця, цень страху, смутку, адзіноты, з чым пойдзе на парог жыцця, з такімі шчырымі рукамі, з такім жаданнем зразумець, калі яна гаворыць: «Мама», душа перастае старэць, знаходзіць новыя крыніцы і піша вершы пра жыццё. Дзіця заўсёды таямніца, і кожны вечар адкрыццё.